Запрашаем разам з Радыё Марыя у касцёл святога Францішка Асійскага, які знаходзіцца ў мікрараёне Новая Баравая ў Мінску. Спачатку узгадаем самога святога Францішка, жыццё і дзейнасць якога былі напоўненыя любоўю да ўсяго існага і прысвечаны адбудове касцёла на падставе хрысціянскіх ідэалаў. Святы Францішак зрабіў вялікі ўплыў не толькі на рэлігійнае жыццё, а таксама на культуру. Ён быў творча адораным чалавекам і пакінуў шэраг паэтычных твораў. Адзін з найбольш знакамітых – гімн стварэння, напісаны ў 1224 годзе, славіць Бога за хараство створанага ім свету. Данте Аліг'єры узгадвае святога з Асізі ў сваёй боскай камедыі і піша: «Ён заззяў над светам, як узыходзячае сонца». Вось і касцёл святога Францішка ў Мінску стаў цэнтрам прыцягнення творчых і таленавітых людзей. Аматары арганнай музыкі прыязджаюць сюды насыціцца чароўнымі гукамі аргана, пагрузіцца ў атмасферу спакою і духоўных роздумаў. Нядаўна ў касцёле адбылася серыя канцэртаў, якая была прысвечана арганнай спадчыне аднаго кампазітара – Дытрыха Букстехуде. Вядома, што ў другой палове 17 стагоддзя ён працаваў арганістам у горадзе Любек на поўначы Германіі, дзе стаў вядомым як арганіст-віртуоз. Арганны стыль Букстехуде моцна паўплываў на еўрапейскую музыку і на творчасць самого Баха. Дзякуючы плённай дзейнасці арганіста Юрыя Габруся, які разнастайна, глыбока і шчыра прадставіў слухачам творчасць Дытрыха Букстехуде у касцёле святога Францішка Асійскага, імя гэтага геніяльнага кампазітара ўжо добра ведаюць у беларускай сталіцы. Да Юрыя Габруся мы і прыехалі ў госці, каб распытаць пра славутага кампазітара і ўражанні ад канцэртаў. Хвала Христу! Слава навіки! Спадар Юрій, перш за ўсё, Радыё Марыя і нашыя слухачы, шчыра віншуем вас з рэалізацыяй значнага цікавага праекта, прысвечанага творчасці кампазітара Дытрыха Букстехуде. Дзякую вялікі, это вельмі прыемна, што радыё мае ахвоту асвяціць гэтую падзею.
значнымі ў маім жыцці, і я лічу у таксама культурнай сферы Беларусі ўвогуле. Спадар Юрый, перш за ўсё хочу задаць пытанне для вас асабіста. Чым цікава творчасць Букстехуде і адкуль такая любоў, бо гэта любоў проста прамянілася на канцэрце, гэта было відавочна, адкуль вось гэта любоў да творчасці Букстехуде? Любоў да творчасці Букстехуде, гэта ад знаёмства з ягонай музыкай, перш за ўсё, самі разумееце, таму што не можа быць любові да нейкага такого абстрактнага чалавека, які жыў 300 гадоў таму, ўжо памёршы. Таму перш за ўсё, гэта, вядома, знаёмства. Якім чынам знаёмства адбылося? Гэта вельмі даўно было. Найперш, я памятаю, самы першы твор, які я пачуў, гэта была ре-мінорная токата. Это такі досыць цікавы твор з досыць складаным паходжаннем. Пра яе зараз не буду, а то я зараз у бок адыду, але гэта была токата ре-мінор на кружэлцы, таксама ўсё звязана з Домскім саборам, яшчэ латвійскага, вядомага арганіста Петера Сіпалнекса. І ён такі ў той манеры, старамоднай яшчэ, нямецка-рамантычнай, з мадэрнізаваным савецкім стылем, ён выконваў эту ре-мінорную токату на нямецкім рамантычным аргане разам з іншымі творамі. Вядома, праграма была разнастайная. Пачыналася гэта кружэлка з токаты ре-мінор, здаецца, наступны харал Франка, пасля ішлі авангардовыя балтыйскія дзве п'есы. Такі лайт-авангард, не такі ўжо цяжкі, это 5 кантрастаў Эдгара Ара і варыяцыі Маргера Загрыша. Это была норма такая праграма, досыць сучасная музыка і высокая класіка. Букстехуде там быў выкананы у досыць такой суровай манеры, вельмі сур'ёзна, я б сказаў. Ён уражваў гэтым сваім пафасам і вельмі кантраставаў з астатняй часткай праграмы. Мне тады харал семінорны Франка менш неяк так быў зразуметы, як і другім трекам. Токата Букстехуде, яна была вельмі яркасць. Але іншая справа, што вядома, в гэтай часы той выканаўца, ён выдатная школа, але ў пэўным сэнсе old school. Яны не ведалі традыцыі, манеры, стыля выканання, так як у нотах напісана, дакладна, роўна ў тэмпе і з рэгістроўкай, як яны таксама разумелі. Таму што, вы самі ведаеце, жалезная заслона была на той час і плюс інструмент не ў тым стылі і так далей. Другі досвед, і проста, если разумееце, калі ты чуеш, што гэта кампазітар, ён папярэднік Баха, калі вывучаеш біяграфію Баха, вядома, як чалавек, які хварэе на арганную музыку, скажем так, то ты непазбежна сустракаешся з гэтым іменем. І вось казаць, што другі досвед, які это быў, пасля таксама все это было на ранніх этапах. Цэлая кружэлка прысвечана менавіта цалкам Букстехуде, это эстонскім кампазітарам, запісана невядома дзе. Дагэтуль гадаюць па гуках, у якім месцы Савецкага Саюза запісана. Адно відавочна, што арган не ў барокавым стылі, ужо трошкі бліжэйшы да стылістыкі Букстехуде. Ці то гэта ў Віленскай катедры запісана, ці то там, допустим, яшчэ дзесь, хутчэй за ўсё, Віленская катедра, або мяркуюць, можа, там Ригер Клос в органном зале Эстонии еще, але там чисто акустично менш падобна. І там были тая самая, іншыя творы былі, і таксама манера яшчэ была трошки тая романтычнасць, запаволеныя тэмпы ў Букстехуде, але рэгістроўка і такі яскравы тон аргана больш бліжэйшы ўжо да стылістыкі паўночна-нямецкай. І таксама проста рэч нават не ў тым, якія выканаўцы, а ў самой музыцы ўжо нарэшце выходзіць, таму што музыка, яна вельмі эмацыйная ў Букстехуде. Калі ты сустракаешся з ім не проста як з персанажам, не тым чалавекам, які проста папярэднічаў фармальна, быў фармальна папярэднікам Баха, адным з яго настаўнікаў, рэчаісных настаўнікаў. І ты выходзіш на тое, што сама музыка па сабе вельмі прыцягальная. Яна загадкавая тым, што яна вельмі шматчасткавая,
першае ўражанне, якое ты можаш атрымаць, это вельмі шмат раздзелаў, яны кантрастуюць паміж сабой, гэтыя ягоныя творы складаюцца са шмат раздзелаў, якія кантрастуюць і разам утвараюць нейкую драматургію арачную, скажем так. З гэтым выканаўцу досыць, я ўжо так сягаючы наперад, досыць цяжка справіцца, калі ты не адразу разумееш прынцыпы, на якім гэта ўсё драматургія пабудавана. Таму што творы бахаўскія ад Букстехуда, пры сём плыве Букстехуда, яны адрозніваюцца. Вось Бах не запазычыў гэтую вельмі такую яркую кантрастнасць. Творы бахаўскія, яны больш лінейна развіваюцца арганныя менавіта. Вось так скажем, вельмі коротко. І вось тады пачалось маё такое захапленне менавіта з такіх не ў стылі выкананняў. Пасля я першы раз такое выкананне ў стылі, это ўжо пачатак, мабыць, з 2000-х, калі там ездзіў нешта ў Маскву, і там прадавалі яшчэ дыскі былі, і там я купіў цэлы дыск, вядомы такі арганіст 20-го стагоддзя Хельмут Вальха, ён быў сляпы не ад нараджэння, ён быў сляпы, і вось у яго быў, ён двойчы запісваў усяго Баха на аргане, будучы сляпым, і Вальха, у адрозненні ад папярэднікаў, ён аддаваў перавагу гістарычным інструментам. І таму гэта вось першы дыск, які я пачуў на аргане Арпа Шнідгера, той самай школы, паўночна-нямецкай школы, да якой быў прычыняўся сам Букстехуда. У яго быў вось арган гэтага кірунку, там не Арп Шнідгер, здаецца, непасрэдна, а Штельваген в Маріенкірхе. Але вось, і Арп Шнідгер, на якім арган Арпа Шнідгера, на якім запісваў Хельмут Вальха, вось там быў шэраг прэлюдый, здаецца, каля 10. Это далёка яшчэ не ўсе прэлюдыі Букстехуда, але это першы такі досвед гучання на гістарычных арганах. Але іншая справа, што зноў жа манера Вальхі, яна такая хутчэй да сярэдзіны 20-го стагоддзя, яна вельмі аб'ектыўная, яму невядома такое паняцце, як фантастычны стыль, якому належыць Хельмут Вальха, а такая вось аб'ектывісцкая, мадэрнісцкая манера 20-го стагоддзя, калі все вельмі строга, па нотах, роўна, яно все выверана, квадратна, і таму яно губляецца. Ты вось зноў жа, калі вось так выконваць Букстехуды без адносінаў, а выконваць як тэкст, нейкую абсалютную музыку, то тэкст ён развальваецца насамрэч. Ён распадаецца на кавалкі, калі ён не аб'яднаны нейкім такім драматургічным пасылам, нейкім такім тэатральным элементам, які прысутнічаюць у гэтай музыцы. Вось. А далей гісторыя, яшчэ больш пакучастая. Іншае хочу сказаць, што, вядома, вы можете сказаць, што чаму Букстехуд? Таму што яшчэ імя такое вельмі складанае і загадкавае. Тытры Букстехуда ўвесь час сустракаюцца, калі людзі яны незнаёмыя, што цяжка людзям вымавіць адразу. Дарэчы, это таксама адно з такіх перашкод для яго рэцэпцыі, я лічу, таму што, напрыклад, Бах добра вымаўляецца, усе ведаюць, адзін твор, усім все зразумела, а вось Букстехуда там шмат складоў, там Кс, Д, Г, П, Х і Р яшчэ дзесьці ёсць, такое. І правда, што калі людзі там знаёмяцца з творчасцю, яны вельмі часта не на музыку, а яна вось прозвішча Павла, хаця это насамрэч проста імя маленькага гарадка, адкуль паходзіць рок Букстехуда. То есть яго, ён не сам з гэтай, так скажем, горада, які зараз існуе, Букстехуда на поўначы Германіі, але відавочна, што вось само прозвішча яго бацькоў, яно паходзіць менавіта вось, так скажем, тапоніму, звычайна. І вось само по сабе, так само, калі вось ты знаёмішся яшчэ ў юнацкім возрасце, это было, правда, вельмі давно, то таксама мае такое значэнне яшчэ загадкавасць імя. Это было, правда, калі я першы раз неяк так пачуў на вокладцы кружэлцы, думаю, або нейкую артыклю, я ўжо дакладна не памятаю першы раз, думаю, што ось, мне іх цікава, трэба, што это за кампазітар такі? Неяк так. Пра Букстехуда пішуць як пра наватара свайго часу. У чым арыгінальнасць яго музыкі? Наватар, у якім сэнсе? Наватар, у яго было некалькі такіх, разумееце, не было так, наватарства ў музыцы, это такая рэч адносная, то есть ты там не можаш прыдумаць нейкі такі жанр або прыём,
які цалкам не можа ўспрымацца слухачом. Ён на нейкай традыцыі выхоўваецца, і так заўсёды было, это норма. Ты, насамрэч, все твоё наватарства — это пашырэнне вельмі часта нейкага традыцыі або давядзення да максімуму. І ў гэтым плане Букстехуда — гэта геніяльны таксама чалавек, геніяльны аўтар, які працягваў, давёў да максімуму, да апафеозу дасягнення так скажем, принципа музычнай рыторыкі і фантастычнага стылю. Гэта ён рабіў у некалькіх жанрах. Ён працаваў не толькі як арганны кампазітар, гэта яго проста найбольш вядомая для слухача пастаць, і найбольш яго граюць арганіста, але улічваючы неяк пашырэнне ўвогуле інтарэсу. І ўвогуле зараз это руціна, старадаўняя музыка на захадзе, это ўжо такі сталы элемент культуры, яна ўжо не проста нейкі такая эксцэнтрыка. Так вось, на фоне гэтага сталых адносінаў или выкрысталізаваных адносінаў да старадаўняй музыкі Букстехуда ўжо займае такую ясную нішу, і як кампазітар, аўтар кантат і клавірнай музыкі, клавесіны не толькі арганнай, і камернай музыкі таксама. Таму што ён, у яго ёсць пэўныя, скажам, жанры, у якіх ён вельмі шмат працаваў, і, магчыма, у гэтым, там, скажем, нейкае наватарства, могуць радыкальныя вылічыны. Таму што сказаць радыкальныя элементы таго, чаго не было, цяжка мне так выявіць. У яго просто свой стыль менавіта, свая характэрная вельмі мова, і ў гэтым плане ён наватарства, таму што адразу чуеш яго кампазіцыі, ты разумееш, што гэта Букстехуда. Нават вось яго можна вылічыць сярод увогуле школы паўночна-нямецкай па стылі. Нават параўноўваючы са сваімі вучнямі, тым самым Брунсам. Яны вельмі прынцыпы аднолькавыя, відавочна, што Букстехуда перадаў тую самую прынцыпы школу кампазіцыі, але гэта вельмі розныя творы. Прэлюды Брунса, яны вельмі адрозніваюцца па драматургіі ад Букстехуды. І гэта добра чуваць, асабліва, калі ты граеш у гармоніі, у структуры, у той самай драматургіі, у ступені паглыбленасці ў афект, у характар п'есы, скажем так. Што яшчэ такі наватарскі, можа, элемент маецца? Часта Букстехуды припісваюцца, што ён стваральнік сучаснага канцэпцыі, сучаснага канцэртнага выканальніцтва. Гэта трошкі памылковая рэч, мне здаецца, але ў гэтым ёсць свой рэзон пэўны, таму што ён быў мастацкім, скажем так, кіраўніком і кампазітарам для абенд-музыкі. Вечаровая музыка — это нешта накшталт фестывалю, якая праводзілася ў ягонай Маріенкірхе ў Любеку, і для якой пісаліся вялікія творы, араторыі найперш, дзе ён выступаў як кампазітар і мастацкі кіраўнік. Там не толькі ягоныя творы, вядома, выкарыстоўваліся, і гэта фінансавалася магістратам і всеми спонсорамі Любека. Карцей была вельмі такая прыбытковая рэч, салідная. Гэта хутчэй, напрыклад, да паняцця фестываль, чым проста канцэрт нейкі. Таму што абенд-музыкі былі не рэгулярныя нейкія, а я ўжо дакладна не памятаю, Керола Снайдер, можа, там дакладна напісана, якія, яны сезонныя былі, таму там вялікія араторыі на пэўную тэматыку. Дарэчы, на жаль, дакладных твораў для абенд-музыкаў вялікіх араторый не засталося. Засталася, так скажем, араторыя «Страшны суд», якая стылістычна прыпісаная Букстехуды. Яна ананімны твор, але яе выконваюць, яна ўваходзіць у каталог як дадатак да твораў пад пытальнікам, тому што яна атрыбутаваная Букстехуды, і вельмі, калі яе паслухаць, яна вельмі правдападобна, што гэта сапраўды ягоны твор. Праблема з захаванасцю, дарэчы, увогуле ўсіх буйных твораў такая, што іх шансы быць знойдзенымі нашмат меншыя. Чыста такія тэхналагічныя, таму што папера была дарагая, і калі араторыя доўга не жылі як жанр. Таму што мода мянялася, скажем так. Прынцыпы барока, яна не было гістарычнай у тым плане. Трэба было пісаць сучасную музыку. Таму вялікі буйны твор, ён выкарыстоўваўся пасля праз 5 гадоў. Гэта ўжо old fashion, так пісалі, лічылася, і яна магла выконвацца. Калі яна там выконвалася яшчэ 50 гадоў, думаю, это ўжо высокая класіка і так далей.
вельмі рэдкі такой феномен быў. Таму калі твор не выконваўся, просто паперу счышчалі і пісалася на іх новы. Таму, напрыклад, знайсці новую арыторыю нашмат цяжэй, чым, напрыклад, меў дробныя клавірныя або арганныя творы. Калекцыі вось гэтай больш распаўсюджаныя і больш захаваныя. І таму некаторыя творы ў Баха гэта такое лірычнае адступленне, скажем так. Вось таму шансы, што мы знойдзем нейкія яшчэ раптоўна, плюс яшчэ другая сусветная вайна, шмат было страчана або перанесена ў бібліятэкі, дарэчы, пасля вайны ў Букстухуда было шмат знойдзена зноў твораў у Савецкім Саюзе. Потому что трофейно перевозились як библиотеки. А яким чином это было? Проблема в том, что у Букстухуда есть однословая форма нотации. Не та, як у нас. Цяпер, яна присутніча, може тут ось є некий узор, как показать. И она писалась литерами. И вельмі шмат творов Букстухуда, и они не идентификовались, або паўночна-нямецких авторов, они не идентификовались как музыка, а бачим, там некие литеры идут, А, Б, С, Д, Т, написано, и вот давайте мы это в отдел литературы. Правда, это вельмі проблема с стародавней немецкой табулатурой, это так званая форма нотации у паўночнай Германии была распаўсюджана, якой, дарэчы, Бах валодаў, быў навучаны і карыстаўся часам. Яна, сучасныя даследчыкі, бібліятэкары, яны вельмі часта так блыталі. Таму могуць знаходзіць досыць ноты ў нечаканым музыказнаўцы, якія ўжо дасведчаны, знаходзіць ноты ў нейкіх такіх невядомых месцах. Але вось менавіта праз гэта яны там, здаецца, у букстухудаўскія творы пасля вайны знаходзілі ў кіеўскай бібліятэцы, там дзесьці ў Ленінградзе і гэтак далей. Пасля іх вярталі, яны вось так дапаўняліся, это зборы твораў пасля вайны ўжо шмат у параўнанні з тым, што было вядома да вайны. Вы падрыхтавалі цэлую серыю канцэртаў. Гэта вялікая праца. Колькі канцэртаў адбылося ў касцёле святога Францішка ў Мінску і колькі вы рыхтавалі гэтыя канцэрты, як фарміравалася праграма? Канцэртаў было ўсяго 7, чыста музыкі Букстухуда, яно 6 з невялікім. І спадчына ўвогаліся твораў арганных Букстухуда прыблізна 90 твораў. Гэта нашмат менш, чым у Баха. На жаль, але досыць шмат для кампазітара паўночна-нямецкай школы. Там у іншых захавалася твораў нашмат менш. Праца вялася, так скажем, сістэмна, рутінна, што можна сказаць, як развучваеш творы. Хаця мне было лягчэй, таму што большую частку я іграю яшчэ да навучання, да таго, як я пачаў вучыцца яшчэ ў Гетеборгу. Таму там дзесьці прыблізна палову мне трэба было для цыкла даводзіць, нават я б сказаў, што вось прэлюды і свабодным жанре я амаль усе, там толькі некалькі было, якіх я раней не граў, неяк асобна. А больш з харальнымі прэлюдамі і, напрыклад, харальныя фантазіі, якія былі ў апошнім канцэрце, і шмат іншыя, якія, трошкі меншых маштабаў, якія былі ў папярэдніх канцэртах, не сёмым, я іх не граў. Таму што неяк з жанрам харальнай фантазіі ён такі досыць загадкавы для слухача і для выканаўцы. Ён такі зорачкай, жанр з зорачкай для выканальніка. Не ў тэхнічным нават плане, хаця яны даюць, так скажем, і творы больш складаныя ў тэхнічным плане, нават параўнанні з такімі віртуознымі ягонымі свабоднымі прэлюдамі, не звязанымі з хараламі. Это па-першае, а па-другое, проста яны яшчэ, у іх ёсць такая спецыфіка жанра 17 стагоддзя. Таму гэты жанр, ён не жыў ўжо пасля дзесьці прыблізна пачатку 18 стагоддзя, ён, так скажем, сышоў у нябыт. І Бах, напрыклад, як я ўжо згадваў, што і Бах там, напрыклад, амаль няма такіх класічных твораў у жанры харальнай фантазіі. Такім, якім, як бы капіраваў Букстухуда. Напрыклад, харальная партыта, які ён запазычыў, напрыклад, таксама у свайго настаўніка Георга Бёма, іх досыць шмат. То есть іх часта выконваюць. Харальная фантазія Баха, нават Баха не асабліва цікава. Была для яго, скажем, нейкім такім музычным дыназаўрам, напэўна, або не. І толькі вось уже
сам жанр адрадзіўся ў пачатку 20-го стагоддзя у позняромантычнай стылістыцы з Максам Рейгерам і ў неакласічных такіх кірунках позняга романтызму. Ну, але вось вспышку адбылася такое адраджэнне цікавасці да жанра харальнай фантазіі было ўжо толькі ў 20-м стагоддзі. Таму вось такія моманты ёсць, што гэта ўсё да пытання як мне выконвалася. То есть не так цяжка, як магло здавацца, таму што ўжо шмат было ў руках. Гэта таксама, дарэчы, як і з цыклам Баха. Чаму я адважыўся граць у свой час 19 канцэртаў, таму што вельмі шмат было, менш, напэўна, за палавіну, але таксама увогуле прыблізна вось такая. Некаторыя нават творы запісаныя былі, як вся арганная кніжка 45 харальных кароткіх прэлюдыях, прыблізна гадзіна 20 музыкі. Вось гэта я на відэо нават запісваў. І таму вось проста ўжо так трэба было максималистски поставить задачу, творчая планка, и тут натхнение и дисциплина шмат у чым. Это не только то, что там, скажем, я натхняюся і граю. Это, вядома, ты плануеш, ты рыхтуешься, ёсць творы, якія табе блізкія вельмі, ты лёгка граеш, ёсць якія ты павінен сыграць дзеля цыкла. Это не так, дзякуй Богу, не так шмат. Або пасля ты пачынаеш, напрыклад, з ім так працаваць, як ён дзеля цыкла, пасля зразумееш, які цудоўны твор, я яшчэ абавязкова гэта буду граць. Чаму я раней гэта не граў? Вельмі шмат такіх. Асабліва з букстыхуда, калі ты з дробныя такія рэчы, іх досыць рэдка граюць у канцэртах, як можа там, скажем, яны не маюць нейкага такого выкліку тэхнічнага. І таму вельмі шмат людзі у нас у арганістаў або музыкантаў ёсць такая, што калі твор не складаны, то яго можа і не цікава граць. З творам трэба змагацца, напрыклад. І тое самае, чаму букстыхуда можа не так часта гучаць. Па-перше, старадаўняя музыка, можа камусьці, тому што ёсць людзі, якія толькі романтычную музыку ядуць, як выканаўца, я маю на ўвазе. А іншым, здаецца, это не так складана, можа быць. А мне хочется блеснуть супер-бупер виртуознасцю, каб пот схадзіў, кроплі поту бачылі, калі нехта здымаецца. Такога ў букстыхуды няма. Нельга сказаць, што гэта музыка тэхнічна вельмі проста, элементарна, ні ў якім разе. Але, скажем, гэта не самыя складаныя тэхнічныя творы, і часам вельмі людзі гэта грэбуюць. Яшчэ магчыма такая рэч, што, на жаль, букстыхуда і вось паўночна-нямецкая школа, асабліва букстыхуда, яны з'яўляюцца ахвярамі педагагічнай практыкі. Калі на іх вось так трэніруюцца, і як там у класічным камічным савецкім фільме трэніруюцца на кошках. А насамрэч гэта музыка не педагагічная ў другім плане. Насамрэч гэта самі вельмі каштоўныя творы, яны вельмі цэласныя, такія нават харальныя прэлюды, лірычныя такія перліны барокавыя, або прэлюды, гэта цэлыя драмы такія шекспіраўскія у памеры 6-7 минут, там все можна такое сказаць. І вельмі часта проста, калі пачынаюць, напрыклад, іх граць навучэнцы, якія не навучаныя стылі, якія яшчэ там, сама нейкая музычная, няма музычнай сталасці, нейкай адносін. Яны не навучаныя, як праз музыку можна выражаць нейкія рыторыку. А гэта вельмі важны рытарычны прынцып у букстыхуды. Калі яго няма, то гэта правал, і ты няма месаджа для... Нельга выконваць это як нейкую музыку дзеля музыкі. І таму яго нельга выконваць як нейкі этюд, як нейкую рэч для таго, каб прадставіць старадаўнюю музыку, просто каб прадставіць старадаўнюю музыку. Таму што гэта і вельмі часта ёсць пустыя такія выкананні. Калі, ізноў жа, няма пасыла, няма драматургія, і букстыхуда нейкія толькі ідуць адзін за адным бессэнсоўныя фрагменты. Добра, калі добра сыграныя. І шмат у чым, калі нават выканаўцы гэты этап, нават добрыя выканаўцы, я не кажу пра благіх, перайдуць у іх букстыхуды часам асацыююцца з нейкай такой школай, пачаткоўствам, і ён не так часта гучыць. Яшчэ, магчыма, проста я кажу, такая рэч бывае, што хтосьці дае перавагу сучаснаму і романтычнаму, і у яго музыка пачынаецца з Баха.
І то, хутчэй за ўсё, у такіх людзей ёсць праблемы з Бахам. Ну, вось, калі ты так чуеш, то Баха яны хутчэй паважаюць. Паважаюць традыцыю выканання, чым яны яго разумеюць сапраўды. Ну, таму што вось эта стылістыка Баха і Букстахуда, яны ўсё ж такі звязаны пры ўсёй рознасці. Вось ці такая разгорнутая прэзентацыя, ваша прэзентацыя арганнай спадчыны Букстахуда, ці яна прагучала ўпершыню ў Беларусі? Яна не ўпершыню прагучала ў Беларусі. Это вядома, што, ну, я сам бачыў у архівах, я, на жаль, не чуў гэта. Да гэта цыкл быў прадстаўлены салістам беларускай філармоніі Канстанціном Шаровым, вельмі вядомым выканаўцам, шматгадовым, 35 гадоў быў салістам філармоніі да сваёй смерці ў 2017 годзе, але вось яго цыкл Букстахуды, ён быў плёнам ранняй творчасці. Дзесьці прыблізна, наколькі я памятаю, бачыў у архівах аб'явы, это, здаецца, канец 80-х. Там і цыкл называўся «Анталогія арганнай творчасці Букстахуда». Яно не было заявлена як усе арганныя творы, таму я не ведаю. Магчыма, Канстанцін Канстантинович граў толькі творы, дзе выкарыстоўваецца педаль. Это цалкам магчымы варыянт. Я не ведаю, наколькі... Але я, напрыклад, з ягонай спадчыны бачыў творы ноты, і што, ну, пацвярджаюць, ёсць ноты, дзе педальныя прэлюды, граны ўсе паметкі, на ўсіх прэлюдах стаяць рэгістравыя паметкі па знакі выканання. Дакладна выконваліся. Творы дакладна выконваліся. Іншая справа, я не ведаю, наколькі ўсе выконваліся тыя творы, якія не патрабуюць ужывання педалі, то есть якія могуць быць выкананы на клавесіне і на аргане. Вось у мяне, ну, все ўваходзілі. І, дарэчы, вось той самы быў момант, калі ты іх не граў дагэтуль, і граў дзеля цыкла, і разумееш, наколькі это шыкоўна напісаныя п'есы былі. Яны, здаецца, вось такія сухія, трошкі старамодныя ў італьянскім стылі, ну, але вельмі інтэлектуальныя. Это вельмі грамотны кантрапункт, вельмі букстахудаўская позняя гармонія выразная, гарманічная яго мова, такія нестандартныя эліпсы, вось такія скачкі, вельмі для яго характэрны, дзе ён развівае лінейна, а пасля яго так раз, нейкі такі каментарый, і наступная частка праходзіць. Гэта майстар цалкам. І вось гэта у ягоных камерных творах, дзе няма педалі, яны, напэўна, там вось гаспадарня Снайдера, яна мяркуе, што, напэўна, ці то гэта былі, скажам, яго нейкія такія дыдактычныя творы для вучняў, каб вучыць іх кампазіцыі, або тэхнічныя, каб граць, навучаць іх граць. Таму што там шмат у некаторых такатах, напрыклад, дзве соль-мажорныя такаты, вельмі шмат, праўда, ёсць такі элемент, калі нейкія такія тэхнічныя моманты паўтараюцца ў секвенцыях, то есть паўтараецца, ён гэта грамотна прапрацоўвае, будоўвае, але бачна, што там ёсць такі тэхнічны момент, магчыма, яна, правда, была як такая, скажем, п'еса для навучання нейкіх, ну, для педагагічных мэтаў напісаны. І таксама, магчыма, былі напісаныя канцоны, або яны кансанеты, яны назовуцца большая частка гэтых твораў. Магчыма, яны былі таксама ягоныя ранні досвед у кампазіцыі. Ось. Дык вось, што, вяртаючыся, невядома, ці граў Шаров вось гэтыя творы, магчыма, граў, але, ну, я мяркую, што так, па змоўчанні, паколькі, на жаль, не захаваліся ў архівах, няма вот гэтых аб'яў з праграмамі. І калі вось, дзякуючы ягонай удаве Ларысе, таксама меў, так скажем, гонар бачыць ягоныя дакументы спадчыны, то я, на жаль, ён не захоўваў праграмкі сам. І таму сказаць дакладна, што ён граў такі спіс тады, бачныя на вельмі цікавыя дакументы, калі ён складаў праграмы для нейкіх ужо, ну, больш позніх, а ты ўжо самыя раннія, можа, яны захаваліся у дачкі ягонай, але гэта я яшчэ не бачу нейкія такія дакументы. Таму вось было б цікава далей установіць ступень. Я бачыў, што, напрыклад, па нотах ён сапраўды выконваў гэтыя рэчы, такія асноўныя ягоныя галоўныя творы для педалі. І чаму менавіта анталогія творчасці, не ўсе арганнай творчасці? Можа, было, што вось ён нейкія чыста клавірныя, або такія амбіінструментальныя п'есы, якія могуць быць выкарыстаныя, ну, выкананы як на арганах, так і на клавесіне. Можа, ён там гэта не ўключаў. Я не ведаю дакладна. Досыць акадэмічная і
трэба нейкім такім быць фанатам менавіта і комфортна сябе адчуваць у сферы старадаўняй музыкі. Это не ўсе могуць, насамрэч, музыканаўцы. І плюс трэба мець інструмент адпаведны вельмі часта, які цябе натхняе. Таму это часцей на захадзе, я нават не ведаю, ці ёсць у Расіі вельмі шмат зараз такі бум арганны, але, напрыклад, я колькі там не бачу Букстехуда сам па сабе на праграмах гучыць досыць рэдка ў іх у Расіі, і тым больш няма, я не бачыў, каб хтосьці граў вось менавіта як цыкл. Таму у нас сапраўды такая вось падзея, я б сказаў, што культурная. І на гэта ў касцёле Святога Францішка. А якія вашыя улюбёныя творы Букстехуды? Тая самая ре-мінорная таката, якая, магчыма, у нейк пэўным сэнсе была прататыпам ре-мінорнай бахаўскай. Таксама ж ёсць пытанне, ці ре-мінорная вядомая бахаўская, ці яна бахаўская, але пакідаючы ў баку гэтыя пытанні спрэчныя, сам па сабе вось эта букстехудаўская ре-мінорная таката вельмі вядомая, таксама фа-мажорная, фа дыез мінорная. Фа дыез мінорная вельмі блізкі твор, таму што гэта такі яскравы узор, як я ўжо, можа, пераказваў шмат разоў і на канцэрце казаў, то такі узор апавядання, музычнага апавядання выражанага ў музыцы. Прычым, вось калі музычная рыторыка мае досыць канкрэтны праграмны сюжэт, і гэта сюжэт евангельскі. Это фа дыез мінорная прелюдия, она иллюстровывает, в принципе, драматургия иллюстровывает историю смерти и воскресения Христа. И это выражается в шмат якой символицы. Это есть символизм, який мы бачим только у самим нотным тексте. Например, выбор тональности фа дыез мінор. Музыканты ведают, что это тональность, якая так званая на черных клавишах будуецца тоніка. І яна мае тры знаки, тры дыезы. Дыез – такі знак, які выглядае ў трох крыжах. Адпаведна, ключ знакі тональнасці – это тры крыжы. Ужо нейкая думка наводзіць. Акрамя, калі ўжо мы пачынаем чуць нейкі само характар п'есы, нейкія, мы бачым, напрыклад, нейкі уступ, дзе адбываецца ламентацыя, такі характар ламентацыі, і калі уступае нейкі першы арганны пункт, нешта такі жэст, які нагадвае штосьці пра цябе. І адразу, калі ўвогуле разглядаць всю гісторыю, першая прелюдыя, пасля фуга, якая першая фуга, можна, калі я не буду ўдавацца деталі такія, таму што там можна у дэталях распавядаць, як ён ілюструе евангельскі біблейскі тэкст. Напрыклад, вось гэтая фігура працяліўцу, мы, вядома, ведаем, што як працялі, вылілася кроў і вада, і там ёсць вось гэты элемент, там нешта такое спускаецца, выліваецца, жэст вось такі адлюструецца, вельмі цікава. Пасля гэты эпізод ламентацыйны змяншаецца, такая скорбная фігура стаяць, сумуюць жалоба вучняў і жанчын, якія ля крыжа. Пасля Езуса кладуць у ту самую магілу, і першая фуга, пазначаная стэмпам граве, таксама мы бачым слово, якое нагадвае нямецкае слово грабе, магіла, літаральна, яна вось там таксама фігура, тэма складаецца фугі з фігуры крыжа. І вось там Езус, першая фуга, гэта Езус ляжыць у магіле, другая фуга, вівача, бег, такая фігура здесь. Першая вельмі цікава пабудавана тэма. Там пачынаецца з адной ноты, якая абрываецца, такія вось
бляски росквіту ілюстрації на самым раннім раніцы, калі яшчэ не зайшло сонца, як там опісваецца тэкст. Пасля тэма развіваецца і адчуваецца нейкі рух. Пасля гэтай галасы адзін з адным перабегаць, мы ведаем, што там жанчыны пабеглі па тэксце, пасля вучні адзін, другі пабеглі, там Ян, паводле Евангелія ад Яна, да? Ян і Сымон, Пётр, які... Гэтая фуга сканчваецца вельмі цікава, яна не мае канца кадэнцыі, яна заканчваецца такімі элементамі, калі спыняецца, абрываецца, пасля гэты самы элемент паўтараецца. Такім, спыніліся ад нечаканасці і зноў наблізіліся. Што далей? Далей яшчэ больш цікава. Самы авангардовы у творчасці Букстухуде рэчытатыў. Рэчытатыў — это сярэдзіне паміж фугамі, это быццам бы стандарт у ягонай драматургіі, але улічваючы тэмперацыю і строй гэтых танальнасцей увогуле твораў Букстухуде, што там адбываецца? Там адбываецца выхад у танальнасці, якія ніколі раней не ўжываліся. Там такая вось гаворка, нешта адбываецца вельмі пафаснае, мы разумеем, праз гэты рэчытатыў вельмі выразны, там шмат дысанансаў, фігураў уверх, так скажем, карацей, чытаючы, звяраючыся з тэкстам, мы разумеем, што там гэта анёл, які кажа, што вы яго шукаеце, там яго няма, ён уваскрос. І на самых момантах, калі, напрыклад, меркаваны анёл гаворыць пра ўваскрасенне, мы бачым заходы у вельмі далёкія танальнасці, новыя, это соль, дыез, мажор. І танальнасць, якая дагэтуль ніколі у клавернай музыцы не магла быць выяўлена. Таксама вось тое, што новы век открываецца з воскресеннем Христа. Такія вось сімвалічныя элементы, яно ўсё напоўнена. Што далей адбываецца, рэчытатыў сканчваецца, анёл гаворыць, і вучні бягуць распаўсюджваць наступна, так скажем, віртуозная таката, фінальная, дзе таксама элемент, такая маторны рух і бег, і, вядома, яны вучні бягуць, расказваюць усім, самі сабе, перш за ўсё, Іерусаліму, о том, што Езус уваскрос. Вось такая вось ілюстратыўнасць праграмы. Вядома, там няма, у арыгінале няма гэтых подпісаў, якія я кажу. Это ўжо такія рэчы, якія ты, калі ты ведаеш евангельскую історыю, ведаеш, у прынцыпе, нейкія такія прэцэдэнты, калі насамрэч існавалі у барокавай музыцы, што вось ёсць музычны твор, і там да яго існуюць дакладныя праграмы. Біблійныя, або могуць быць міфалагічныя вельмі часта, таксама антычныя. І калі ты ведаеш, што гэты прынцып рыторыкі или біблійнай ілюстрацыйнасці, ён быў вядомы і ўжываўся аўтарам, то ты адразу можаш праасацыяваць эти рэчы. Просто вельмі дакладна ідзе гэта гісторыя пра фадызм. Это адзін з вялікіх твораў, які мне таксама падабаецца. Яшчэ вялікая мінорная, таксама гэта вось уже узор біблійнай ілюстрацыйнасці, хутчэй на антычны міф, на гісторыю Арфея і Эўрыдыкі. Таксама вельмі шмат элементаў, я ўжо, напэўна, не буду ўсё так распавядаць дэталёва, але тое самае, эфектная, я лічу геніальна такая рэч, якую ён там зрабіў кампазіцыйна, гэта як Арфей заходзіць у валадарства мёртвых і сустракае Эўрыдыку і выходзіць. Гэта пабудавана на фузе, якая ідзе спяша ўніз, тэма якой спускаецца паступова па панах ўніз, і ў павольным тэмпе усе галасы ідуць уніз, усё змрочна. Пасля ўсярэдзіне ён сустракае, у нас гэта з'яўляецца другая тэма. З'яўляецца сталая, дзесьці, не адразу, а пасля як прагучыць цалкам першая экспазіцыя, вся эта тэма пройдзе асноўная, з'яўляецца другая тэма. Это ўжо, значыць, мы разумеем, Эўрыдыка. Яны ідуць разам, пасля тэмы павяртаюцца. Букстухуде прымяняе рух інверсіі. Тэма, яна становіцца, пераварочваецца, сіметрычна адлюстроўваецца, і таму, калі яна раней спускалася, то тэма тая самая пачынае ісці наверх. І яны абедзве ў інверсіі ідуць наверх. І пасля яна спалучаецца, это вельмі такія... Там ёсць рэчытатыў, што ён сімвалізуе. Это Арфей не вытрымаў, ён абярнуўся. Мы бачым. Вось такія рэчы вельмі цікава наблюдаць. Апрача таго, што ён сама па сабе музыка эфектна, нават калі ты не ведаеш дакладна всех гэтых элементаў. Але калі ведаеш або разумееш, або ты разгадал загадку, таксама цікава, такая інтэлектуальная рэч. Яшчэ шмат харальных прэлюдыяў, насамрэч, яны менш граюцца, але ёсць цалкам шэдэўрныя. Менавіта шэдэўр такой кантилена і
стиля ареозы, якіх вельмі характэрны. Вось, дарэчы, это, напэўна, новаторство, тое самае новаторство, якое было перанята і у Баха. Это стварэнне такого вось... Хаця, хутчэй за ўсё, ну, яно таксама было заснавана на творчасці каларыстыкі вось этого харала лютэранскага. Ён быў раней, прэцэдэнты яго былі у творчасці яго папярэднікаў, напрыклад, Генріха Шайдемана, гамбургскага кампазітара, ну, менш вядомага, арганіста вядома, это на пакаленне раней было. Але Букстахуда это давёў до такой вось выразнасці высокага барока. Калі мы уже не чуем дакладную мелодыю харала, а яна вся у італьянскім стыле арнаментавана і ператвараецца ў арыю, такую віртуозную для вокаліста. Не так. Чаму Баха называюць вучнем Букстахуда, і што мы пра гэта ведаем? Ну, это потому что Бах был у літаральным сэнсе, наколькі мы можем казаць про прафесійную адукацыю ў тым часе. Ён быў літаральна вучыўся у Букстахуда і здзяйсняў падарожжа у Любек, будучи яшчэ уянаком, так скажем, толькі займеўшы пазіцыю ў сваім новай кірхе, такая назва кірхе у Арнштадце. Ён зрабіў падарожжа ў Любек, планавалася 10 на 4 тыдні, але прасидзеў ён там насамрэч 4 месяцы. Ну, мы можам сказаць, ну, напэўна, мала 4 месяцы, каб навучацца, і лічыцца вучнем. Трэба закончыць 5 гадоў кансерваторыі, вучэльню і музычную школу, 100 гадоў, ну, як у нас вучыцца. Ну, але, насамрэч, вучыліся ў той час менавіта так. Цябе вучыў асноўным, так скажем, рэчам вучыў твой бацька і твоя сям'я, а ў Баха была вельмі, ну, вядома, дынастыя. Ён быў як не на пустым месцы з'явіўся. Это была в Тюрінгі вельмі вялікая сям'я, у якой вельмі шмат было музыкаў, кампазітараў, бацька, і вучыўся ён свайго брата больше. Пасля навучаўся першае падарожжа, калі яго яшчэ падлеткам аддалі у Георга Бёма в Ордруфе. Ён досыць, не памятаю, дакладна не буду казаць, колькі там, ну, можа, каля года ён там правучыўся. Гэта былі ўсё тэрміны, таму што навучанне было такое. Ну, ты ў гэтым асяродку існуеш, і там і сям'я мела, ну, такая рамесніцкая сістэма шмат у чым сярэднявечная. І таму навучанне такое дыстанцыйнае, оно было вельмі кароткае. Год это было вельмі шмат. Напрыклад, все вот вучні паўночнай нямецкай школы, уже калі там адгаліновваючыся пра адукацыю, кажучы, што, напрыклад, вось мы гаворым той самы Шайдеман, Шайд, Преториусы, якія вучыліся гамбургскія кампазітары пачатку 17 стагоддзя, ну, якія традыцыю якіх пераняў Букстахуда, скажем так, ну, чаму згадуем. Дык яны вучыліся ў Нідерландах, вядома, Яна Пітерзона Свеленка. Калі мы лічым, наколькі царква, вось, заможны касцёл гамбургскі іх адпраўляў, гэта былі дзесьці максімум год навучання. Это значит, что там человек уже не з нуля вучыцца, ён там уже навучаны, ён уже сам навучаўся ў сваіх бацькоў, асноўную адукацыю атрымліваў, або там у некае МСО, а гэта павышэнне, так скажем, кваліфікацыі, кшталту універсітэта была кансерваторыя, і это было інтэнсіў і не працяглая рэч, это такая вось адрасное навучанне было. Гэта тое самае, я так разумею, было, але не могу ведаць, чаму, напрыклад, гэтая кансісторыя царквы Баха, яна раптам палічыла, што дастаткова будзе толькі месяца навучання. Ну, а Бах, паколькі быў відавочна наравісты, малады, амбіцыйны чалавек, ён так проста самавольна застаўся на 4 месяцы. Што мы ведаем, вельмі добра зафіксавана, это ніякая не легенда, што ён рабіў падарожніцтва, таму што яму это зафіксавана ў выгаварах, якія ён атрымаў вось у разборах з начальствам пасля вяртання. Ну і пасля яму яшчэ згадалі ўсё, што ім не падабалася ў гэтых самых дакументах. На што ён досыць дзёрзка адказваў, з імі размаўляў. Вось. Ну і там уже іншыя гісторыі кажуць, вось невядома дакладна, ці гэта легенда ці не, але Букстахуда насамрэч, паколькі яго была такая, скажем, распаўсюджаная, ну, бывае такая рэч, калі у чалавека нараджаюцца
дзеці аднаго пола, або сыны, або дочкі. Вось у Бухстахуда нараджаліся толькі дочкі. У яго было 7 дачок. Вось. І яшчэ, дарэчы, і сістэма перадачы, вось, паколькі ён ужо быў вельмі пажылы чалавек, ну, то есть там амаль 70 гадоў, 1705 год, это здесь, калі браць 1637 год за рэчаісную дату, ну, 68 гадоў, значыцца, ён ужо там меркаваў пра преемственнасць. І таму, напрыклад, сістэма перадачы была такая досыць сярэднявечная у Любеку, у Марыенкірхе, што, ну, як сам Бухстахуд атрымаў праз такі шлюб праз разлік. Ён ажаніўся на дачцэ Тундара, Франца Тундара, свайго папярэдніка. І вось ходзіць таксама, так скажем, меркаванне, легенда, што ён Баху прапаноўваўся, ну, как бы взять у дочкі сваю дачку, і тое самае быццам бы адбывалася ў гісторыі пры падарожжы Георга Фрідриха Генделя з ягоным сябрам, кампазітарам Яганам Матазоном, які, ну, той візіт быў ранейшы. Ну, я не аднагодкі з Генделем, але просто вось Гендель трошки раней за Баха паломнічаў да Бухстахуда. Ну, і, дарэчы, вось праз гэтыя візіты моладзі тагачаснай будучых класікаў мы можам зразумець ступень уплывовасці ўвогуле Бухстахуда у тагачаснай Германіі. Так што вось тое, што сама па сабе візіт Баха гэта да Бухстахуда, это цалкам даставерны. Плюс мы бачым вельмі шмат, так скажем, кампазіцый, якія даказваюць, што Бухстахуда насамрэч быў напроставым уплывам Баха. То есть ёсць некалькі арганных ранніх твораў, дзе Бах піша іх у структуры Бухстахуда, у той самай музычнай форме, частковай фантазіі. Это, напрыклад, прэлюды і фуга до мажор, або часцей яе ведаюць як таката фа мажор, выбачайце, таката мі мажор. Ну, таката фа мажор таксама мае элементы Бухстахуда. Пасакалля до мінор, вядомая, таксама мае рысы вельмі выразныя стылю Бухстахуда, хаця ўжо менш залежная ад яе, але відавочна яна натхнялася увогуле жанрамі пасакалі, якія і чаконы вось гэтых на паўтаральны і на бас, які паўтараецца. І Бухстахуда гэта вельмі яго любімыя жанры. Ён іх выкарыстоўвае як асобна, у яго ёсць дзве чаконы, до мінорная, дарэчы, якая рэчаісна вось такі прататып бахаўскай пасакалі, і сама рэ-мінорная пасакалі — это самастойны жывы твор, пра які нават асобна пісаў Герман Гессе у сваіх раманах. Яна ўражанне рабіла нават на, так скажем, прызвякі. Это сапраўды самастойны твор. Это, як завецца, бабушка всіх пасакалей. Калі вось не было рэ-мінорнай пасакалі, а праз яе не было і бахаўскай пасакалі, то пасакалі б, напэўна, як жанр сышла ў небыт і ніколі б не адраджалася ў творчасці кампазітараў сучаснасці, напрыклад, і рамантыкаў. Але вось, дзякуючы таму, што Бах стварыў сваю пасакалю, а ён бы не стварыў без пасакальні Бухстахуда, вось такі унёсак Бухстахуда на, так скажем, палітру жанраў еўрапейскае арганнае мастацтва. Дык вось, карацей, вось пасакалля была жанр, які мае рысы напроста. Ну, яшчэ ранняя ля-мінорная прэлюдыя, ля-мінорная прэлюдыя, яе нумар 551, але праблема з ёй тое, што яна такі спрэчнае аўтарства. Але калі мы дапускаем, што гэта такі ранні вышнёўскі твор, то гэта там вельмі шмат, вось менавіта кароткая прэлюдыя і некалькі фуг з рэчытатывам. Это структура твораў Бухстахуда. Нават спрачаюцца, можа, это сам Бухстахуда, нейкі твор памылка. Ну, але ва ўсіх крыніцах яна ідзе менавіта як бахаўская, не ідзе як бухстахудаўская. Яшчэ які варыянт сувязі Бухстахуда і Баха не толькі праз візіт, але праз тое, што шмат копій у бахаўскім асяроддзі твораў Бухстахуда. То есть нават калі Бах не хадзіў бы да Бухстахуда, то шмат проста музыкі было арганнай у асяродку сям'і Бах.
якія Бах сам капіраваў. Мы ведаем дакладна, што Бах капіраваў вось харальную фантазію «Узвесяліся грамада», якую выконваў на апошнім канцэрце. Не так даўно, у 2005 або 2008 годзе знайшлі копію гэтага твора ў рукапісе падлетка Йогана Себастьяна Баха. То есть рукой Баха перапісаны твор у нямецкай табулатуры, калі літаркамі, не нотамі нашымі, а вось літаркамі у той самай нотацыі, дзе Бах пазначыў, што ён перапісваў гэты твор, гэтую фантазію у доме Георга Бёма в Ордруфе, калі быў падлеткам, пра тое, што казаў яшчэ да бахаўскім перыядзе. Гэта вельмі важны дакумент. Не толькі тое, што мы ведаем, што Бах вось знаёмы быў з гэтым, а гэта быў адзін з самых тэхнічна складаных твораў на той момант. Это значыцца Бах вось як рамеснік граў, не граў, але гэты твор перапісваў сабе або як работу ксеракапіравальным апаратам для Бёма, напрыклад. Неважна. Розныя могуць быць мэты стварэння гэтага манускрыпта. Але мы ведаем, што ён быў знаёмы з гэтым, больш дзесьці прыблізна 15-16 гадоў, далёка яшчэ да таго, як ён туды пойдзе. І па-другое, што ён раней, так скажем, сувязь Бёма і Баха была гіпатэтычнай. Не было дакладных сведчанняў, што ён, все казалі, што ён там, вось, Бём жыў у гэты перыяд, кампазітар Георг Бём, арганіст вядомы, і Бах там вучыўся. Быў да нейкай духоўнай школы дасведчання. Напэўна, яны неяк взаемадзейнічалі, таму што мы бачым відавочныя ўплывы стыля Бёма ў ранніх творах, скажем, Баха, але все гадацельна. А вось са з'яўленнем адкрыццём гэтага дакумента, дзе напісана, што я вось тут сяджу ў доме Бёма і перапісаў гэты твор, плюс вельмі цікава, што гэты рукапіс калісьці пэўна служыў для транскрыпцыі ўжо ў сучасную нотацыю для асяродку бахаўцаў, для ягонага кузіна і вядомага складальніка музычнага слоўніка Ягана Готфріда Вальтера. Ён таксама існуе копія вось этой харальнай фантазіі Букстехуда, але ўжо ў італьянскай сучаснай нотацыі. І мы бачым, што у некаторых месцах этой транскрыпцыі ёсць нейкая загадкавая рэч, там нейкія такія мяркуюць, што нейкая памылка ў галасавядзенні. І вось, аказваецца, калі адкрываюць гэтую бахаўскую копію ў табулатуры, бачыш, што там стаіць размытая клякса. То есть іх ваду папіў, кава крокнула. Вось это месца, дзе памылка якая транскрыпцыя, там просто неясна. Пашкоджаны копіі. І там, напэўна, хтосьці або пры транскрыпцыі самі запаўнялі прабел вось такі. Цікавыя сувязі. Таму вось сувязяў з Букстехуда ёсць наўпросты ўплыў праз ноты на то, што людзі стваралі і запісвалі кампазіцыю. Калі ўсё зводзілася ў царкоўнай музыцы, няма, напрыклад, або ў літургічнай практыцы няма нейкага дакладнага прымянення харальнай фантазіі. Яна занадта доўгая для набажэнства. Куды сонечная. Яна не прэлюдыя для харала. 12 хвілін твор, ён не можа быць прэлюдыя, каб вось там 12 хвілін слухалі і пасля заспявалі харал. То есть спынілася ўсё, проповедь, літургія спынілася 12 хвілін, пасля спяваем харал яшчэ 5 хвілін, все 14 куплетаў, і пасля яшчэ проповедь. Можа там па 4 гадзіны і былі, але не, насамрэч, і гэта такая загадкавая рэч. Навошта людзі, кампазітары ўвогуле запісвалі свае творы, калі яны вельмі часта валодавалі імправізацыяй. І рэч у тым, што, арганныя менавіта, з ансамблем больш-менш зразумела, арганныя. Дык вось рэч у тым, што запісы это былі, так скажем, свайго рода спосаб рэкламы кампазітара як кампазітара. Напрыклад, што я ствараю такі, запісваю твор, ён распаўсюджваецца. Паколькі ты ж твор распаўсюджваецца хутчэй і існуе шмат у якіх месцах, а я не магу ва ўсіх месцах быць, у мяне яшчэ тут работа, гастрольнага такого жыцця не было распаўсюджанае. Значит, распаўсюджваеш твой твор, і рэпутацыя твоя как кампазітара, выканаўца распаўсюджваецца праз твор. А калі твор прыходзіць, значит, калі твор усім падабаецца, значит, ты можаш, у себе есть опцыя, значит, вучыцца па гэтым творе, раз, капіраваць его, скажем так, стыль, а по-другое, ты можаш ехаць менавіта ў Любек, і ўжо все секреты даставаць у Баха, дэталёвыя, у Букстехуда, або у Баха, неважна, які кампазітар. Пахельбель, это розна, это методыка, менавіта распаўсюд кампазіцый запісаных, это быў такі спосаб, як дыск у нас, або YouTube-запіс. Раней, это такі
тое, што магло бы быць зімправізавана, яно для таго, каб яно было распаўсюджана не проста ў вербальнай форме, а людзі маглі памацаць, паэксперыментаваць, адчуць, звярнуцца да гэта, скапіраваць неяк, то павінна быць узнікнуць такая пісьмовая культура, відавочная рэч. І вось Бах, менавіта першае знаёмства яго з Буксухуда, найперш было праз вось это творы. Тое самае з Брунсам. З Брунсам яны ніколі, скажем так, не перасякались, тому што Брунс памёр, калі Бах яшчэ было 12 гадоў. І мы ведаем просто, што з этой гісторыі, што некрологу, калі Баху перапісваў гэтыя копіі твораў Брунса і Букстухуда і іншых, при святле месяца, і быццам бы яму старэйшы брат гэта забараняў рабіць, не зразумела чаму. Там пералічваюцца творы менавіта Брунса. І ён, значыцца, таксама Брунс быў у пэўнай ступені мадэллю для кампазітарскага стылю ранняга Баха. І гэта было важна, каб згадаць яго яшчэ ўжо пасля смерці, амаль што 60 гадоў пасля таго. І пасля таго, як ужо і Брунса не было, і стыль, і музычныя густы ў Еўропе змянілася. Так, карацей, это вось, можа, пытанне, калі перш, навошта, хто такі Брунс, і навошта ён выконваўся. Таму што это, насамрэч, уплывовая фігура у гісторыі арганнай музыкі. Это не просто такі дадатак да Букстухуда, хаця это, вядома, такі кампазітар школы Дытрыха Букстухуда. Шмат чым падобны, дзе ёсць і падабенства, і адрознення вельмі шмат. Творы Брунса вы включили в свою программу, свой апошні самый концерт. Там ёсць дзве прычыны, таму што, па-першае, творы Букстухуда, яны не ўкладваюцца ў роўна там па часе 7 або 6 праграм, або там нейкі канцэрт павінен быць занадта доўгі. Але з гуманных меркаванняў лепш было зрабіць так адразу некалькіх зайцоў забіць. І Букстухуда, каб скончыць, не было занадта даўгі канцэрт, і плюс яшчэ дапоўніць, сыграць, тое ж таксама планавалася. І, здаецца, вельмі так, мне самому было штось 3 харальныя фантазіі, якія дзве з іх, яны падобныя такія па канцэпцыі, і таму сама па сабе ў праграме добра прадстаўлена. Людзі змаглі азнаёміцца ўвогуле, што такое харальная фантазія, такі зазвер такі цікавы. І з прэлюдыямі ўжо на гэты раз былі Брунса. Няма кантрасту, напрыклад, каб людзі адчувалі, што кантраст, каб адчуць розніцу паміж прэлюдыямі стылем Букстухуда і Брунса у рамках прэлюдыі. Але это ўжо такая меншая задача, таму што, не хочется супрацьстаўляць, што кампазітары, хто лепшы, хто горшы. У меня ёсць сваё адмысловае меркаванне пра таго і іншае. Я больш, так скажам, лічу, напрыклад, што Букстухуда ён большы майстар. Скажам, Брунс, ён, магчыма, праз узрост, калі ён вельмі малады памёр, 32 гады, што яшчэ стыль не выпрацаўся до конца. Хаця это, 32 гады, на той перыяд это, там, скажем, ўжо сталы творца быў. Потому что и у іх розная такая канцэпцыя драматургіі. Букстухуда шмат больш цэласна, скажем так, у яго гэтыя творы пры сваёй кантрастнасці, яны нашмат больш такія, у іх ёсць і логіка, і ўнутраная драматургія. То есть ёсць і нечаканасць, ёсць саспенс, і ёсць адчуванне цэласнасці гармоніі. Калі мы дайшлі до конца, мы разумеем, памятаем, що у Брунса вельмі шмат спецэфектаў, я б сказаў, такіх прыгожых спецэфектаў. Ты не ведаеш, чаму ён далей робіць так. Яно логіка нейкая невытлумачальная, таму цяжка, напрыклад, знайсці нейкую літаральную праграму, але яно эфектнае, такія рэчы знешнія. Таму у яго такая вось больш знешняя эфектнасць. Але слухачу, проста яна яркая музыка, і яна правда яркая, яна не нейкая пераходная, плюс яна, кажа, мае такую рэпутацыю абароны бахаўскую. Што бахаўская сям'я, бахаўская асяродак лічылі яе высокай музыкай, то есть той музыкай, якую варта, яны не саромеліся казаць, што гэта наш настаўнік.
7 канцэртаў. Гэта падрыхтоўка, асэнсаванне, выкананне. Што для вас значыць гэты вопыт? Гэта і знаёмства, скажем, увогуле творчасці. Ну, тут, як сказаць, просто ты бачыш кампазітара, тады, вось, калі ты рэалізуеш такія праекты, ты бачыш яго вось ва ўсім. Это вельмі сціслае знаёмства, уже новы статус. Ты уже першая нейкая такая экспертыза і нейкія стасункі. Ты адчуваеш уже буксахуду як асобу, як сябра нейкая. Это уже не музыка, а менавіта кампазітар-сябар праз вот гэтыя стагоддзі, якія нас раздзяляюць. Это так. Ну, дарэчы, это з любым. І з Бахам тое самае. Таму, вось, калі вось, вы там таксама напісалі, што музыка, да якой хочацца вяртацца, ну, таму што гэта твой знаёмы, гэта твой сябар. У цябе з гэтай музыкай стасункі, і ўжо стасункі, якія, ну, максімальна блізкія, таму што ты, как бы, сыграў усё, што ад яго ёсць, скажем так. Вы написали, еще до гэтага не просто хочется вяртацца, а вяртацца як дадому. Ну, дадому, да. Вось это просто, калі ты рэалізуеш такія рэчы, гэта праўда, што, ну, неяк збліжае амаль па-чалавечы з чалавекам, якога ты ніколі, скажем так, не ведаў. Ты увасабляеш свайго. Ну, в прынцыпе, ты, напэўна, задача ўвогуле всякая выканаўца, калі ты нейкую твор бярэш, то ты ў яго увасабляешься. Композитора. Я не верю в такую спасцігальнасць такой рэчы абстрактнай, як аўтарская задума. Аўтарская задума можа, ну, такая рэч таямнічая. Яна ёсць, але мы не можам яе рэалізаваць такім чынам, як адмовячыся ад сябе. Вось націскаем, пагружаемся в нотны тэкст, і вось мы вырашылі там праз пагружэнне ў нотны тэкст або нейкія такія дэталі, што мы рэалізавалі нейкія аўтарскія думы. Аўтарская задума – это такая здань. Яна, можа, і была, можа, і ёсць, але невядома нават, ці яна з'яўляецца, насамрэч, сапраўднай мэтай. Ці сапраўды хоча кампазітар тое, каб вы толькі яго, тое, што ён задумаў. Або яму, ну, ёсць нейкае, што твор, калі ён выйшаў, то ён пачынае існаваць уласным жыццём. І вось ты прыходзіш у гэты твор, кампазітар прыходзіць, потом сустракаеце, з'яўляецца нейкае трэцяе ўзаемадзеянне, і ты увасабляешься кампазітара, або ён цябе, ну, так не зробім, это таямніца творчая, разумееце? Калі ты робіш гэта з усім, то ягону творчасцю, ну, это, вядома, іншыя стасункі, і ты ўжо там свой, і ты кампазітар. Тое самае з Бахам. І ўвогуле, это, напэўна, як я ж скажу, што такая задача, якую б хацелася б рэалізоўваць ва ўсіх музычных творах, які, ну, або задача, якую ты ставіш, калі бярэш п'есу ў рэпертуар любую, нават калі не ўсю творчасць, не ўсю серыю, напрыклад. Ну, або па тым самым прынцыпе выбіраеш, калі ў цябе было праз нейкі твор ўзаемадзеянне вось такое таямнічае з самім творам, або з нейкай зданню кампазітара або ягонай задумы, ты ўжо разумееш, што ў цябе ёсць з гэтым з творчасцю гэта кампазітара нейкі такі стасунак. Это твой кампазітар, вось, твоя музыка. А з нейкай, ну, для цябе гэта ноты, нейкія эфекты, нейкія вось такое. Можа, нешта прыгожае, але яна цябе пакідае халодным, адасобленым і чужым. Гаспадар Юрый, дзякую вам вялікі за размову, як заўсёды цікавую. І, безумоўна, хочу падзякаваць вам за вашу творчасць, якая насычае вельмі моцна і культурна, і духоўна, і вельмі моцна падтрымлівае нас, слухачоў. Дзякуй. Это на хвалу Божую і каб на тое, каб у нас развівалася культура, і ў тым ліку арганная культура, музычная і выканаўчая, ну і дай Бог кампазітарская і ўсякае астатняе. Ды ўвогуле. До сустрэчы на канцэртах арганнай музыкі ў касцёле святога Францішка. Дзякуй. З Богам. З Богом.